Вітаю, сябры! Вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, значыць час для гульнявых навін. Сёння паглядзім на першы беларускі гідрапанк, а таксама буйныя рэлізы тыдня, сярод якіх God of War, польскі Frostpunk 2, Final Fantasy і іншыя. Перад пачаткам не забудзьцеся націснуць на лайк, падтрымаўшы аўтара. Пагналі! Гідрапанк экшн ад беларускага распрацоўшчыка. Кантора Нова 64, у якой з 10 чалавек амаль што ўсе беларусы выпусціла дэма свайго дэбютнага праекта. Экшн з изометрычнай камерай, які спалучае баявую сістэму Souls-like і эфектную механіку Immersive 7. Дзеянне адбываецца ў змрочным падземным свеце гідрамашын, натхнёных эпохай прамысловай рэвалюцыі і жахамі Лаўкрафта. Галоўны герой майстар-інжынер, які павінен знайсці крыніцу невядомай хваробы, якая заражае навакольнае асяроддзе нешматлікіх выжыўшых. Трэба даследаваць змрочны свет і вытрымаць бітву як за жыццё, так і за ўласны розум. Дэмка даступна на вядомым хабе для інды-распрацоўшчыкаў, старонка з тым дасяжна ў Беларусі. У наяўнасці пакуль што толькі англійская мова. Assassin's Creed Shadows атрымала трэйлер, прысвечаны гульнявому свету. У роліку распрацоўшчыкі паказалі жывапісныя лакацыі феадальнай Японіі, у якой разгорнецца дзеянне ролевага экшана. Сярод іншага, у роліку можна ўбачыць заснежаныя лакацыі, японскія паселішчы і іх жыхароў, дзікіх жывёл накшталт ліс або жураўлёў, а таксама галоўных герояў – шынобі асасіна Наоэ і самурая Ясука. У апісанні роліка Ubisoft напісалі, што ў Assassin's Creed Shadows гульцы пагрузяцца ў чароўны свет Японіі, які ўвесь час змяняецца. Яны змогуць даследаваць вялізныя лакацыі, поўныя нечаканых адкрыццяў. Рэліз гульні адбудзецца 15 лістапада 2024 на 3 асноўных платформах. На ПК недаступна ў Steam і ў Беларусі. Шукаць у краме Epic Games за 70 еўра. Рэліз адвенчуры Tales of the Sheer аб жыцці хобітаў павінен быў адбыцца да канца 24 года, але Veta Workshop аб'явіла аб пераносе на пачатак 25-га. Дату змянілі, каб даўжэй папрацаваць над якасцю гульні і апраўдаць чаканні фанатаў. Распрацоўшчыкі падзеляцца падрабязнасцямі ўжо 22 верасня і тады ж паведамяць новую дату рэліза. Гульцы, як можна здагадацца з назвы, будуць жыць у Шыры, краіне ў паўночна-заходняй частцы міжзем'я, населенай хобітамі. Сярод іншага будзе магчымасць завесці сяброў, уладкаваць жыллё і займацца рознымі справамі накшталт гатавання і рыбалкі. Таксама ў Tales of the Sheer атрымаецца даследаваць наваколле хабітаніі. Што менавіта там можна будзе знайсці, распрацоўшчыкі пакуль не расказалі. Чакаецца на асноўных платформах і Switch, старонка Steam даступна ў Беларусі. Пяройдзем да рэлізаў тыдня. Зусім хутка выходзіць былы эксклюзіў PlayStation фэнтэзійны экшн з культавай франшызы Final Fantasy 16, рэліз якой першапачаткова адбыўся ў чэрвені 23 года. На ПК гульцоў чакае поўная версія гульні з усімі дадаткамі, таксама прадугледжана поўная падтрымка кантролераў Xbox і PlayStation. У Final Fantasy 16 распавядаецца пра ваяра на імя Клайв Росфілд, жыццё якога кардынальна змянілася пасля таго, як дэман агню і Фрыд забіў яго блізкіх. Стаўшы ізгоем, галоўны герой спрабуе шукаць пачвару, каб адпомсціць яму і прадухіліць глобальную катастрофу. Final Fantasy 16 з'явіцца ў Steam і Epic Games Store з 2 сюжэтнымі DLC, уплеценымі ў асноўнае апавяданне. Экшн з эпічным сюжэтам з'явіцца на ПК 17 верасня. У аўторак, старонка Steam недаступна ў Беларусі. Польшча 199 злотых. Выдавецтва Devolver Digital, вядомае сваёй падтрымкай інды-распрацоўшчыкаў, і All Possible Futures назвалі сапраўдны час рэліза свайго казачнага, прыгодніцкага платформера The Plucky Squire. Нагадаем, таксама гульня адначасова з'явіцца ў каталогу PlayStation Plus для падпісчыкаў экстра і прэміум. The Plucky Squire або Адважны паж – гэта гісторыя чароўных прыгод галоўнага героя і яго сяброў, якія з'яўляюцца персанажамі кнігі казак. Па сюжэце галоўны злыдзень, якому наканавана прайграць сілам добра, выштурхвае галоўнага героя за межы кнігі і змяняе ход гісторыі. Цяпер нам трэба будзе адправіцца ў небяспечную прыгоду, каб выратаваць сваіх сяброў і аднавіць шчаслівы фінал. The Plucky Squire будзе даступна на ПК, PlayStation 5, Xbox Series і Nintendo Switch 17 верасня. Старонка Steam даступна ў Беларусі.
Сам Кратас прыбудзе на ПК амаль праз 2 гады пасля выхаду арыгінальнай Рагнарок на PlayStation. Сярод асаблівасцяў партаванай версіі распрацоўшчыкі адзначаюць неабмежаваны фреймрэйт, 4К раздзяляльнасць і падтрымку ультрашырокіх манітораў. Дадатак Вальгала будзе даступны па ўзмаўчанні, а тым, хто аформіць папярэдні заказ, выдадуць касметычныя прадметы для Кратаса і Атрэя. Sony працягвае выпускаць свае тайтлы за межы PlayStation. У выпадку з Рагнарок чакаць прыйшлося амаль 2 гады з лістапада 22-го. Сюжэт экшана завяршае гісторыю прыгод Кратаса ў землях скандынаўскай міфалогіі, якая пачалася ў 2018. Экшан зойме на камп'ютарах 190 гигабайт і запатрабуе аккаунт у PlayStation Network. Выхад вядомых прыгод запланаваны на 19 верасня. У Беларусі недаступна. Польшча 259 злотых. На тыдні нас чакае чарговы рэмастер. Выходзіць Dead Rising Deluxe Remaster, які анансавалі Capcom пару месяцаў таму. Распрацоўшчыкі не проста візуальна абнавілі арыгінал 2006 года, але і перапрацавалі асобныя элементы зомбі-экшана. Праект у нулявых быў цёпла сустрэты аўдыторыі і нават пераўтварыўся ў серыю. Аднак апошняя, 4-я частка, якая выйшла ў 16-м, не знайшла любові аўдыторыі. У выніку франшыза была закрыта на невызначаны тэрмін, як аказалася, на 8 гадоў. Пасля перапрацоўкі гульцоў чакаюць новыя ўменні, паляпшэнні бітваў і геймплея ў цэлым. У сюжэце нас чакаюць злыя фармацэўтычныя кампаніі, урад і зомбі з аднаго боку і героя з бясконцым выбарам спосабаў забівання ворагаў з іншага. Раней журналісты ацанілі дэма навінкі, якое пакінула ў іх вельмі станоўчае ўражанне. Выходзіць гульня на 3 асноўных платформах 19 верасня. Старонка з тым недаступна ў Беларусі. Польшча 229 злотых. Чакаць нізкіх коштаў ад Capcom дакладна не варта. Вядомы сіквел гарадабудаўнічай стратэгіі ў постапакаліптычным сеттынгу ад польскіх распрацоўшчыкаў з 11-Bit Studios. Як і ў першай частцы Frostpunk, гульцам трэба будзе развіваць уласнае паселішча ва ўмовах бясконцых маразоў, сачыць за патрэбамі нешматлікіх жыхароў і займацца кіраўнічымі справамі. У плане геймплея гульня будзе мала чым адрознівацца ад першай часткі, але стане маштабней ва ўсім. У працягу з'явяцца унікальныя пабудовы, якіх раней не было, новыя законы і сюжэты. Геймерам трэба думаць не толькі аб маралі, але і аб палітыцы, рэсурсах і банальным выжыванні горада. Раней аўтары паведамілі, што дададуць паўнавартасную падтрымку карыстальніцкіх мадыфікацый з дня рэліза, хоць і ў бета-версіі. Выходзіць на асноўных платформах 20 верасня, у тым ліку па падпісцы Game Pass. У Беларусі даступна за $20,5, Польшча 160 злотых. Tiny Glade – яшчэ адзін прадстаўнік расслабляючых забаў. Ніякіх бітваў, валтузні з рэсурсамі і перажыванняў за лёс падданых. Толькі не напружаная пабудова найпрыгажэйшых сярэдневяковых будынкаў. Можна не хвалявацца за вынік, які ўсё роўна будзе цешыць вока дзякуючы разумнай сістэме аўтазавяршэння. Гульня сама падладжваецца пад жаданні карыстальніка. Напрыклад, калі правесці дарогу скрозь сцяну, то ў ёй аўтаматычна з'явіцца брама. Дызайн выкананы ў максімальна мілай стылістыцы. Вашы замкі будуць расці сярод зялёных лужкоў, па якіх марудліва ходзяць авечкі. Іх нават можна пагладзіць. А ўночы таямніча мігацяць светлячкі. Утульная гульня пра будаўніцтва замкаў выходзіць 23 верасня на ПК, уключаючы Linux. Старонка з тым, як і дэмка гульні, даступна ў Беларусі. На гэтым усё. Спадзяюся, вам было цікава і вы падзеліцеся з намі сваімі шляхетнымі лайкамі-падабайкамі. Сардэчна запрашаем у Telegram і TikTok ад канала Відзік. Ад усяго сэрца дзякую усім спонсарам з Patreon і YouTube канала Рудзі, які зрабіў для вас гэтыя навіны. Ваша падтрымка неацэнная, тым самым дапамагаеце ладзіць усё своечасова, а таксама праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!